Берем. Вітанки, вітанки. Так. Угу. О, ёсць стрим. Файна. Твічнае месцы. Слушныя тэгі, слушныя назвы. І чатик працуе файна. Зараз яшчэ зазірнем трошки ў TikTok. Вось гэткім чынам. Ці бачыць нас TikTok? О, TikTok бачыць. Эйць, варушу галавой. Так, сапраўды ёсць, сапраўды на месцы. Бахнем трошки падабайчык, каб было не гола, каб было не пуста. О! Ось так. І ўсё, і можна вяртацца на Twitch і распачынаць гульню. Так! Сёння мы працягваем. Ой! Хе-хе-хе! Не памятаю, дзе мы захаваліся. Але пачнем мы, дарэчы, з трошки бэктрекінгу. Я падумаў, і нам трэба вярнуцца ў тыя мясціны, дзе мы ўжо былі, таму што наш інвентар да халеры забіты, і трэба з гэтым разабрацца. Таму што наперадзе ў нас велічэзны пакойчык з велічэзнай колькасцю усялякага смачнага, і гэтае смачнае трэба кудысьці класці. Так, дзе мы? Мы, карацей, ось тутака. Ось, мы даведаліся, што нам расці трэба ось сюды, каб працягваць расшыфроўваць нашае відэапаведамленне ад нас саміх нам самому. Але для таго, каб туды прайсці, нам трэба знайсці картку Лоренца Гальвані, які ў нас знаходзіцца ось у тым напрамку, спойлер, у напрамку халера космасу. Наперадзе у нас сур'ёзны пакойчык. Вось, дарэчы, давайте паглядзім на космас. Ось у нас космас. Усё лётае. Усё піпец якое небяспечнае. І каб усё залутаць, каб усё ў кішэнькі ўлезла, нам вось наш люта забіты інвентар. Вось сапраўды люта забіты, толькі дзве гэтых самых ячэйкі пустыя. Гэта ён палепшаны ўжо. Вось каб гэта ўсё разгрузіць, мы вернемся ў наш кабінет і там ўсё гэта разбярем, пакрафцім тое, што трэба пакрафціць. У сувязі з тым, што тут фактычна адкрыты сусвет, у любы момант можна пайсці куды хош. Ну, то бок зараз у нас пачатак самы, некаторыя месцы закрытыя, але калі пачатак скончыцца, можна будзе ў любы момант пайсці куды хош. То бок тут няма гэткага, што ось у тым напрамку у нас пазначаная мэта пэўнай місіі, і мы мусім ісці да яе, і ўсё. І ніякіх варыянтаў. Не. Тут у нас усё нашмат цікавей. У любы момант можна вярнуцца ў тыя месцы, дзе ўжо быў, каб палікавацца, пакрафціць, да проста адпачыць. Вось зараз мы вось гэткім чынам хоп і вяртаемся ў наш кабінет. А як ты зачыняешся? А як дзверы зачыняюцца? Таму што я... аўтаматычна, окей. Вось тут мы глядзелі відэа, якое самі сабе пакінулі. І яно трошки не працуе зараз. Так, смецце. Вось колькі у нас смецця. Акром смецця мы яшчэ скінем што? Пісталет. І гэты пісталет. Так, пачакай. Не, пачакай. Трэба пераправерыць, можа іх трэба неяк... Ось інвентар. Вось пісталет. Repair, upgrade.
Не. Разраджаць іх не трэба, то бок набойчыкі аўтаматычна з іх высоўваюцца. Окей. Гэта ўжо зручна, таму што памятаеце у сталкеры, калі мы нейкую пушку прадаем, яе яшчэ трэба разрадзіць, таму што набойчыкі могуць нам самім спатрэбіцца, і плюс ну, іх можна асобна прадаць за дадатковы грош. І ў выніку гэта была вось гэткая заўжды лухта. Так, і гэта разбяром. Гэта у нас ужо матэрыялы. Ну, здаецца, ўсё. Што там вам зараз насыпецца? Піпец, колькі насыпалася. Кайфова. Так, аўтасартыроўку. А дарэчы, мушу адзначыць, у нас змяніліся літары. Бачыце? Мінулы раз яны былі кірыліца, а зараз лацініца. То бок гэта ўсё ж таки залежыць ад таго, ну, то бок трэба адлюстроўваецца тая раскладка, якая выстаўлена ў момант запуску гульні. Вось як гэта працуе. Фух, няпроста. Это у нас што? Чипсики. Просто жарем іх. Вось у нас цяпер значна больш месца, плюс мы можам прамацаваць наш... не можам пакуль што. Яшчэ 2 нейрамода трэба. Вітанкі і Паўлік, так ужо стрымлю. Я ж казаў, што я трошки раней пачну, таму што гульня мне піпец як спадабалася. Эк. Ну так, пакуль што ў нашу бронекамізэльку мы прамацаваць не можам. Але вось, я думаю, трэба ўкінуцца у лекарства базавае. Таму што вось, напрыклад, некрапсія нам спатрэбіцца. Ось такая ось халера. Цяпер у нас да халеры матэрыялаў. Можна паглядзець, што мы можам пакрафціць. А пакрафціць мы цяпер можам шмат што. Мы знайшлі некалькі блюпрынтоў. Трэба шонайменш набойчыкі зрабіць. Добрая навіна. О, ты нарэшце ачуняў. Гэта дужа добра. Так, можна рабіць... Блін, выбачаюся. Гэта хілка. Гэта хілка, якая лікуе траўмы. А гэта хілка, якая лікуе ХП, окей. Гэта у нас набойчыкі. Як іх павялічыць колькасць? Яшчэ раз націснуць? Не. Такія тут велічэзныя пікселі на экранах. Оп. 30 набойчыкаў. Слухайце, нармалёва. Мы вытрачаем метал і хімікаты. І у нас іх зараз да халеры, таму давайте зробім яшчэ одну порцыю. Каб можна было спакойна карыстацца пісталетам. 105 набойчыкаў. Капец. Ён ж яшчэ і стылсовы, то бок. Вы ж чуце, як ён шпуляе? Ого! Во-во-во, пачакай! Вось гэта было раптоўна. Я думаў, гэтае шкло не прабіваецца. Ласасёвы стейк? Няблага.
Я сам ласася не люблю, але перыядычна раблю гэткае жонцы. Яно цяпер асабліва добра робіцца, калі мы пачалі выкарыстоўваць аэрфраер. Пайшло выздараўленне. Мы замест таго, каб пайсці туды па місіі, пакуль што пашвэднаемся тутака, таму што я забыўся, здаецца, дзесьці тутака мы зможам знайсці драбаш, а драбаш трэба знайсці. Вітанкі Рогана, як твой панядзелак? Як твае справы? Так, я кагосьці чую. Стелс. Дзень добрый. Даволі ціха, што добра. О, віншую. Гэта тое, з чым можна нават павіншаваць, таму што ціхі панядзелак гэта піпец, якая важная рэч. Ля тупая. Капец. Там два фантома тыфона даволі лютых. Ну, то бок адзін, здаецца, звычайны, а адзін нейкі да халеры палымяны. Як яны жудласна тупаюць. Гледзячы на туташнюю столю, я думаю, іх можна ціхенька абысці. Але іх трэба забіць. Добрага вечара, Дакамацу. Паты тут мяне. Ну. Бляха, муха, як страшна. Давайте вось тут так астанем. Захаваемся. І паспрабуем іх проста перастраляць. У нас набойчыкаў хапае, магчыма, што і атрымаецца. Вось проста ў наглую. Па галаве. Змагаемся з тыфонамі. З да халеры хтанічнымі іншапланецянамі. Зараз... Куснем штосьці зялёнае. Я сёння падрыхтаваўся да дастаткова доўгага стрыму. У мяне ёсць яблык, у мяне ёсць гарбатка з чакаладай, у мяне ёсць вада і у мяне ёсць... Ну, складана сказаць, што гэта, карацей, з дапамогай тарціллі і у аэрфраеры, то бок у фрыцюрніцы, я зрабіў штосьці накшталт чабурэкаў. Ось такія ось прышпільныя халеры. Карацей, мне будзе сёння смачна, піпец. Не, трыфідамі, магчыма, трошкі натхняліся, але гэта самае, гэта энергетычныя істоты. Яны трошкі зялёныя, всё слушна. Дзякую. Ну, у якасці чагосьці зялёнага у нас яблык класічным чынам. Так, гэта звычайны. Патрэбна паспрабаваць застрэліць вогненнага. О, вось гэта. Ля! Нас падпалілі. Ретрит! Жужик, на які жорсткі! Вітанкі ніндзя. Всім вітаткі ад ніндзі. Дарэчы, ніндзя, як табе ось гэтая халера як? Смачна, вось я яшчэ адну табе паклаў.
смачна есці. Ниндзя зараз будзе закидвацца крэбем. Ну вось гэтая ностальгічна беларуская халера. Антарктик, крыль класічны, Санта-Брэмер. У кожнага свае смаколікі. Табе таксама вітанкі. Ну, наркотыкі гэта смаколікі. Так, штосьці здаецца... О! Карацей, пісталет наш не спрацаваў, але ў нас яшчэ ёсць іншыя варыянты. Напрыклад, давайте паспрабуем гранатай. Гранаты, як я зразумеў учора, можна ўсталёўваць у якасці мін. Во. У нас літаральна на сцяне стаіць міна. І цяпер мы возьмем пісталет і паклічам нашага халера ворага, каб ён сюды прыйшоў, каб яго гэтай мінай засмактала. Магчыма, спрацуем. Рэт-рэт! Не ідзі сюды. А! Нас падпалілі! Бляха. Дзверы зачыніліся, таму нас падпалілі. Ну, карацей, шаноўныя, для гэтага ворага мы пакуль што слабенькія. Таму ці зараз мы пойдзем проста шукаць драбаш у іншае месца, ці паспрабуем стэлс. Вось ён пайшоў сабе кудысьці. Штосьці кудысьці недалёка ён пайшоў. Ідзі кудысьці далей. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Не заўважыў. Карткі ў нас няма. Ля, гэты таксама можа заўважыць. Ай-яй-яй. Не-не-не, нас тут няма. Якія ж яны моцныя і глазастыя. Стэлс. Карацей, не. Сюды нам пакуль што ранавата. Давайте пойдзем у іншае месцы шукаць драбавік. Запамятаем, што ў траўмацэнтры у нас да халеры люты вораг. Это что такое? Это откуда? А? Фух. Добра, што нарабіў гэтага самага набойчыкаў. Полымя гасільніка, слухай, а гэта ідэя. Полымя гасільніка ў нас, вядома, няма, але ў нас ёсць гіпсапушка. Пенагармата. Гэта халера, якая робіць вось гэтак. І з дапамогай яе можна гасіць полымя. Тут літаральна ў гэтай гульні ёсць механіка, то бок тут вось гэтая касмічная станцыя, яна развальваецца, шмат што дзе паламалася, і шмат дзе што гарыць. І з дапамогай гэтай пенагарматы можна гэта тушыць. І, магчыма, яно спрацуе ў тым ліку на гэтага жэўжыка. Давайте паспрабуем. Так, набойчыкі пакуль ёсць, гэта перазараджаем. Захоўваемся зноўку, таму што мы забілі халера 4 мімікаў. І давайте спрабаваць. Акром гэтага яшчэ раз паставім міну.
Дзе-небудзь, дзе? Няхай тутака. Стаіць міна, окей. Цяпер бярэм пенагармату. І чакаем ворага. Дзве шкада. А давай дзве, окей. Вау! Ай! Нам далі ачыўку перапрацаваць сябе. Я неяк не ўлічыў, што яны спрацоўваюць у тым ліку на мяне. Міна спрацавала на мяне. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Ну, зато і ачыўку атрымалі, слухай. Не дарма. Вось глядзі. Яны рэагуюць, хутчэй за ўсё, на націск. Таму што калі яны на сцяне, яны на мяне не рэагуюць, а калі я паставіў на падлогу, то яны такая... Ну, дзякуй, Паўлік. Ачыўкі гэта заўжды добра. Ну, не, бываюць інтэлектуальныя міны, але гэтыя канкрэтна не надта інтэлектуальныя. Так, чакаем скатыняку. Галоўнае стрэліць і адразу бегчы, бо ён адразу па нам шпуляе здалёк. Падпальваем нам сраку, гэта дужа боляча. Не-не-не. На варагоў яны рэагуюць інакш, я зараз распавяду пасля гэтай бойкі. Вылазь! Ідзі сюды! Ідзі сюды, маленечкі. Чаму ты леваружу гупаеш? Ідзі сюды. Ідзі. А, слухай, зноўку спрацаваў. А чаму? Я зачапіў ці што, ці як? А, Всё, я зразумеў, як яны спрацавалі. Карацей, гэтыя міны все яшчэ інтэлектуальная фішка ў тым, што яны спрацоўваюць на гэтых варагоў. Гэтыя варагі, гэта іншапланецяне, якія даследаваліся на гэтай станцыі. І вось у тым ліку турэлі мясцовыя яны рэагуюць менавіта на іншапланецян, то бок яны так падымаюцца, калі іх актывуеш, і скануюць мясцовасць на прадмет іншапланецянскіх элементаў. І у тым ліку гэтыя гранаты гэтак спрацоўваюць. Але гэты жэўжык у той момант, калі нас бачыць, шпуляе па нам фаерболам, і вось гэты фаербол трыгерыць гранаты. Вось як яно спрацоўвае. Мы пакуль што звычайны чалавек. Вось літаральна звычайны чалавек, ну, трошкі кіберпанкаўскі, таму што ў нас ёсць усялякія чыпы, якія мы можам сабе ў галаву ўстаўляць. Але пакуль што мы чалавек. Але у будучым у нас будзе магчымасць выкарыстоўваць эксперыментальныя нейрамедыятары, якія будуць даваць нам здольнасці вось гэтых іншапланецян. Там усялякая лютата, штосьці накшталт мясцовай магіі. Я прыдумаў, як мы зробім. Мы вось гэтыя гранаты паставім сюды.
каб нас 100% не зачапіла. Ён калі будзе ісці да нас, ён у іх уляпаецца. Самі мы будзем стаяць ось тутака па-за межамі дзеяння гэтых выбуховак. Слухаць, як тут механічна смачна. Вось менавіта гэтак працуе сапраўдная мерсія ўсім, калі ў нас ёсць асяроддзе, з якім можна па-складанаму ўзаемадзейнічаць. Не проста ёсць граната, якую зашпуліў і ўсё, і больш ніякіх опцый. Не, у іх ёсць свае правілы, свае магчымасці, і выкарыстоўваць іх можна рознымі шляхамі. Што гэта за гук? А вось зараз яны спрацавалі на пену. То бок пена, пролятаючы над гранатай, стрыгерыла гранату. Блях, як складана. Окей. Карацей, давайте яшчэ раз памрэм, просто паспрабуем выкарыстаць пенагармату без ніякіх гранат. Просто паглядзім, як пенагармата працуе на вогненнага фантома. І пойдзем шукаць драбаш. Таму што з драбашом яны будуць разбірацца відавочна нашмат хутчэй. Таму што менавіта гэтыя жыўжыкі, гэтыя фантомы, яны ўтвораныя з людзей. То бок некаторых людзей разрываюць на шмат маленечкіх мімікаў, а некаторыя людзі цалкам перапрацоўваюцца іншапланецянамі і ўтвараюць вось гэткіх прыблізна памерам з нас варагоў. Гупай сюды, скатыняка. Ля, нешта ён далёка гупае. Некімі дзіўнымі шляхамі пайшоў. Ля, гэтая скрынка мяне задзяўбла. У момант, калі мы варушым колам, у нас спыняецца час. Гэта таксама трэба ўлічваць. Гэткім чынам можна хутка пераключаць зброю, не вытрачаючы рэальны час. Бяжым. Тухни! Так, мы гарым. Мы паспяхова гарым. Карацей, на яго пена не працуе. Відаць, ён усё ж такі занадта гарачы. Фух, все. Ідзіце ў сраку фантома, і я пайшоў шукаць дубальтовачку. Ну, тут будзе не дубальтовачка, тут будзе просто драбавік. Тым не менш. Так. Але, вядома, просто прайсці. А, мы знайшлі картку, таму можна просто прайсці. Паспяхова згарэлі. Ну, максімальна паспяхова. Гэта ў нас яшчэ одно, гэта самае, security place. У нас тут, во, драбаш. Божух на драбаш. Паглядзіце, які ён прыгоженькі. Як ён выглядае? Застаецца стэлс? Так. Не, ну яшчэ застаецца драбаш.
і застаюцца гранаты. Я намагаўся гранаты ўсталёўваць на сцены, але іх яшчэ можна проста ж кідаць. А яшчэ ёсць драбаш. У нас ёсць драбаш, і у нас ёсць 6 паляпшэнняў. То бок мы можам гэты драбаш, па-першае, выкарыстаць, па-другое, выкарыстаць эфектыўна. Што для драбаша найважнейшае? Вядома, firepower. А чаму другі? А, для другога ўзроўню трэба прамацоўваць ужо сябе. Окей. Ну, драбаш мы відавочна будзем выкарыстоўваць актыўна, таму давайте яго прамацоўваць сур'ёзным чынам. І яшчэ што можна прамацаваць? Трошкі прамацуем пісталета, просто каб выкарыстаць усе паляпшэнні, каб яны месца не займалі, таму што яны да халеры месца займаюць. І, відавочна, нам трэба прамацоўваць каваля. Каб можна было далей паляпшаць усялякае. А колькі ў нас напойчыкаў? А, яшчэ яго адрамантаваць трэба, дарэчы, чым мы рамантуем? Гэта мы рамантуем... Во, рамантуем... Пусці. Во, рамантуем. Все. Яблыкам рамантуем. Не, яблык мы зжарэм. Ты ж казал, там шосці зялёнае, вось. У якасці чагосьці зялёнага чырвоны яблык. Так, шатган. Шатган кайфовы. Куды мы яго паставім, дарэчы? Трэба кудысьці бліжэй. Вось замест тазера на 4 паставім. Во. Пісталет, шатган. У нас 4 набойчыка. Гэта піпец як не шмат. Таму нам абавязкова трэба будзе знайсці, калі не самі набойчыкі, то чарцёж. Блюпрынт. А, во, яшчэ 4 набойчыка знайшлі. Нам трэба знайсці блюпрынт, каб крафціць набойчыкі. Вітанкі. Вітанкі, беляш. А мы тут шатган знайшлі. Так, кодаў не бачу. Тут просто сейф. Адпаведна, у гэтай самай мы мусім шукаць, што правільна. Код да сейфу. Няма. Халера. Каб яго ламануць, трэба 3-й ўзровень. У нас пакуль што няма 3-го ўзроўню. Хакінгу. Каб гэта ламануць, трэба 1-й ўзровень. Окей. Зараз захоўваемся, таму што хакінг тут ні халеры не просты. Насамрэч. Ён у нас у выглядзе міні-гульні. Ай. F. О, вітанкі. Скотыняка напужала. Ага. Я зразумеў, што ён ператварыўся на крэсла, таму што тут было 1 крэсла, а стало 2 крэсла. Трошки великодных яек вам у экран. Тут такая яны сумуючы рубіліся ў мясцовую версію ДНД.
Яшчэ набойчыкі, гэта добра. Мы атрымалі нейкі пабочны квест. Хтосьці дзесьці стыбжыў нейрамоды. Нам можна будзе іх знайсці і выкарыстаць у сваіх мэтах. Але ж які код? Security safe. Давайте яшчэ раз глянем. Missing key card. А, ну гэта магчымасць знайсці ось туды код. А. А, гэта таксама вось туды праход. Вот, ад holding room. Вот. А сейф у нас усё яшчэ ні халеры няма. О, тут турелька цэлая стаіць. Дарэчы, мы ж можам тых жэўжыкаў з дапамогай турелькі паспрабаваць залупіць. Але турелькі ў нас вытанчаныя і даволі уразлівыя для пашкоджанняў. Таму хутчэй за ўсё той фантом яе проста разнясе ў адзін момант. Таму мы не будзем рабіць гэтага. Гэта, дарэчы, лорны пакойчык. У гэтым пакойчыку распавядаецца гісторыя касмічнай станцыі. Гэта міжнародная касмічная станцыя, якую будавалі ўсім светам. Нават Савецкі Саюз у гэтым удзельнічаў. О, нейрамод. Вось гэта я недарма зазірнуў. Що це за гук був? Dr. DeVries promises to make them as quick and painless as possible. А. Музяка, нехай музяка гучить. 2025, 1980, 1960, 1960. До речі, аптечечка, нехай буде. Ось тут. Мовчи. 1963. Холодная война. Negotiation culminates with Americans and Soviets working together on 1964. After the 1980 to 1994, 2025, 2030. Короче, не просто історія в этой станції. Шмат часу будувалася і зараз яна розвалиться. Не думаць аб дрэнным? Добра. Добра. До речі, галоўны ліфт. Ён зараз заблакаваны, але ў будучым мы зможам ім карыстацца, каб хутка перасоўвацца. Ну, вы ж бачылі мадэльку гэтай станцыі? Яна выглядае як вежа. Ля, напужаў мяне скатыняка. Адпаведна, менавіта на гэтым асноўным ліфце будзе зручна па ёй туды-сюды коўзацца. Картка ад траўмацэнтру у нас ужо ёсць. Яшчэ адзін медкіт. Асноўнае, што мы мусілі знайсці ў лобі, мы ўжо знайшлі. Мы знайшлі драбаш. А яшчэ тут ёсць у нас турелька. А сюды мы зазіралі? А, ну так, мы тут былі. І бачылі турельку вось гэтую. Гэта у нас куды? Шаттл-бэй, то бок месца, дзе могуць запускацца шаттлы. Нябожчыкаў трэба лутаць. У іх можа быць шмат чаго карыснага. Тым ліку усялякія ключы, коды.
та іншае смачнае. Мы, здаецца, не былі на другім паверсе ось тутака. Панізу мы прайшліся, ось тут паглядзелі. Ось, былі ў туалеце, запалілі, халера. Паліва, цяпер яно будзе заўжды гарэць. Тут мы былі, тут айцішнікі былі, мы іх залупашылі. Сюды мы не пролазім, таму што трэба 3-го ўзроўню гэта самае. Рычаг, то бок здольнасць падымаць усялякую вагу. Адсюль у нас карткі няма. І адсюль таксама. Sales Division. Але вы не думайце, мы зараз сюды залезем. Таму што ў нас ёсць пенагармата. Давайте глядзець, дзе яно будзе больш зручна. Гэта ў нас балкон. Нейрамод Division. Я туды хачу. Multiple Objectives. Не хадзір сабе. Так бляха-муха, тут ёсць сходы. Выбачаюся за тупасць. Бывае. Дзе? Скатыняка. Трэба з'есці шыпсігі. Напужаў. З улікам таго, як яны могуць хавацца, то бок яны могуць быць чым заўгодна. Трошкі адпаведнага памеру. Абсалютна чым заўгодна. Нам яшчэ трэба не забываць, што можна лікавацца, п'ючы ваду. Так, захоўваемся. І асцярожна ідзем, таму што тут ужо ёсць нябожчык. А дзе ёсць нябожчыкі, там ёсць мімікі, якія з нябожчыкаў утварыліся. Зараз пашукаем нейрамоды. Таму што нам трэба паляпшаць. У першую чаргу, вядома, будзем паляпшаць нашу бронекамізэльку, каб інвентар быў велічэзны, каб усё ўлазіла, што мы налутаем. Гэта, уяўляеце, у нас гульня пра то, як у космас патрапіў сталкер і пачаў усё лутаць. Тут у нас абмежавана не вагой, а абмежавана менавіта інвентаром, памерам інвентара, клеткамі інвентара. Божух, наколькі тут месца. Дык пачакайце, гэта тое месца, адкуль мы прыйшлі. Так файна. Можна было б зажурыцца, што мы зноўку прыйшлі ў тое месца, дзе былі, але насамрэч... Я зноўку спужаўся свайго ценю. Але насамрэч гэта добра. Чаму? Таму што зараз мы можам павярнуцца ў тое месца, дзе пачыналі гульню, і забраць той сейф. Памятаеце, там ёсць сейф, у якога мы не ведалі код, але потым пабачылі гэты код на запісе. То бок у нас было пэўнае старое відэа, на якім гэты код яшчэ быў не сцёрты. Так, гэта гелікаптэр фейкавы. Вось тутака мы пачыналі гульню. Вось наша кватэра фейкавая. Давайте яшчэ раз туды зазірнем. Вось тут мы прачыналіся такія. В вокнах тут быў такі цудоўны горад. У нас тут PlayStation 9. І ўсё гэта выявілася фейкавым. І вось тутака
У нас ёсць сейф. Вось сейф. Вось тут мы не ведалі, што за код, а цяпер ведаем. 5, 1, 5, 0. Хе-хе-хей. Чарцёж знайшлі. Псі знайшлі. Трошки матэрыялаў экзотычных і чып. Глядзіце, які прышпіл. У нас тут ёсць фактычна 3 паляпшэнні. Нейрамоды, якія змяняюць нашае тулава. Чыпы, якія расшыраюць здольнасці нашага менавіта касцюма, нашай бронекамізэлькі. І іншапланецянскія нейрамоды, якія даюць нам звышздольнасці іншапланецянскія. І вось мы знайшлі першы менавіта чып. Increase the critical change rate. Карацей, мы будзем крытаваць, калі будзем лупашыць нашым крычом. Слот? А як слот разблакаваць? Чып мы ўжо знайшлі, а слотаў пад яго пакуль што няма. Окей. Складана. Але няхай. Чипсет. Во-во-во. Менавіта аб гэтым і распавядаў. І вось мы нарэшце адкрылі вось гэтую халеру. Піпец як добра. А яшчэ я не ўпэўнены. Там мы былі. Дарэчы, я яшчэ ўзгадаў. Яшчэ адна прычына, чаму сюды было варта вярнуцца. Вось, памятаеце, мы на пачатку праходзілі тэст. Трошкі дурацкі тэст, дзе нам казалі ўсялякую лухту, і мы адказвалі на дурацкія пытанні. Дык вось, гэты тэст можна прайсці яшчэ раз і атрымаць за гэта ачыўку. Толькі я трошкі не разумею, як яго запусціць. Дохлы мімік ляжыць. Кнопка не працуе. Трэба неяк актываваць. Дарэчы, яшчэ трошкі луту. Давайте ліхтар включым. Міміка ў мясцовых мы ўжо перабілі, таму можна ўсё спакойна даследаваць. Без ніякіх праблем. Магчыма, гэта вось тутака будзе. Гэтыя дзверы зараз зачыненыя, а калі мы тэст-менеджмент. Хе-хе-хе-хе-хе. Захоўваемся. І такія. Хоба. Всё. Я зрабіў. І тут, дарэчы, нам трэба хавацца. Давайте адразу паставім. Дзе хавацца? Схаваемся ось тутака. І наступны пакойчык. Тут трэба пераскокваць. Ля, якія малайчынка, як хутка даскочыў. Всё? А тут халера зачынена. А чаму ўсё чырвонае? Слухайце, у чым прышпіл.
Магчыма, гэтыя тэсты звязаныя з іншапланецянскімі здольнасцямі. І ў будучым, калі мы прамацуемся, мы зноўку пройдзем гэты тэст асаблівым чынам. Напрыклад, вось гэтыя коробкі можна раскідаць з дапамогай тэлекінезу. Тутака можна зрабіцца нябачным, а тутака пралевітаваць, напрыклад. І калі мы зробім гэта з дапамогай іншапланецянскіх сіл, на якія нас і тэставалі, тутака будуць 3 зялёныя агеньчыкі. Вось як яно працуе. То бок сюды трэба вярнуцца трошкі пазней. Вось такая халера. Прышпільна. Кайфовая гульня, мне дуже падабаецца. Так. А ты зламаны? А чаму ты зламаны? Дарэчы, трэба будзе яшчэ пачытаць, як менавіта тут адбываецца рамонт. Ну, відавочна, нам трэба прамацаваць магчымасць рамантаваць. Акром гэтага яшчэ шмат чаго усялякага іншага. Ну, напрыклад, на рамонт мы не проста выкарыстоўваем нашу здольнасць рамонт. На рамонт нам яшчэ трэба гэтыя самыя расходнікі. То бок некаторыя рэчы нам трэба разбіраць з дапамогай пэўнай здольнасці, пасля чаго гэты лом, які ў выніку атрымліваецца, выкарыстоўваць для таго, каб рамантаваць. А рамантаваць нам трэба будзе, таму што нашыя найлепшыя сябры тутака гэта турэлькі. А турэлькі ў нас вытанчаныя, іх трэба падтрымліваць у пэўнай кандыцыі. Так, сапраўды мы адсюль прыйшлі, а я ўжо і забыўся. А чаму я не залутаў там ні халеры? А, я адразу пабег вам паказваць, што мы ў космасе насамрэч, вось чаму. Гэта, дарэчы, месяц. Мы знаходзімся не на арбіце Зямлі, а на арбіце месяцу. І з месяцам у нас звязаная DLC-шка. Тут ёсць лютая DLC-шка. Фактычна роуглайк. То бок бясконцыя прыгоды. Падчас якіх мы намагаемся выжыць. Так. Офіс нейкага Юрыя. Пачакай. А, гэта вось той сайт-квест звязаны з знікшымі гэтымі самымі нейрамодамі. Ну, шчыра кажучы, я не ўпэўнены, што можна вось так па сцяне прайсці з дапамогай нашай пенагарматы. Давайте паэксперыментуем. Моя улюбёная рубрика «Эксперыменты у Immersive Sim'ах». Мы захаваліся і зараз будзем вытрачаць набойчыкі трошкі. Ну, слухайте, неблага. Але ось за кут пераскокваць цяжкавата. А, слухайце, магчыма, можна заскочыць ось сюды. Я прыдумаў лепш. Вось там наш кабінет. З яго можна выскачыць сюды, прайсці па вось гэтым, па гэтай, ну гэта, мабыць, нейкая жырандоля, і па ёй папасць куды нам трэба. Зараз мы хутчэй за ўсё памрэм. Ой.
А, слухай, доскочили. Доскочили. Все окей. І вось прыйшлі куды трэба. Насамрэч гэтага не трэба было рабіць, таму што на гэты масток мы спакойна маглі прыйсці. Вось там у нас была тая місія, дзе мы учора скончылі. Я майстар у тым, каб знайсці альтэрнатыўныя шляхі там, дзе можна проста прайсці. Опа. Упс. Чуеце гупат? Фантом. Я спадзяюся, гэта не плымяны фантом, таму што палымяныя яны нейкія надта жорсткія. Так, гэта быў звычайны фантом. Яшчэ адзін. О, гэты памёр з адной плюхі. Ці гэта быў той жа самы, і ён падняўся? А, магчыма, гэта быў ён. То бок мы яго паклалі на зямлю і потым дабілі. Окей. То бок 3 набойчыкі на аднаго звычайнага фантома. Будем ведаць. Смецце. Давайте глядзець. Гэта ў нас аддзел продажу. То бок тут да халеры эфектыўныя менеджеры у нас сядзелі, і адзін з гэтых эфектыўных менеджераў скраў нейрамоды. І, глядзіце, што мы знайшлі. Lexi Flame Bolt. Гэта ў нас набойчыкі для лялькавага гэта самага арбалету. Тут ёсць зброя, якая не робіць аніякіх пашкоджанняў. Вось зусім. Абсалютна аніякіх. Але яе можна выкарыстоўваць для таго, каб удалённа... Бляха. Я яго забіў? Здаецца, забіў. Але ж у мяне рэакцыя. Вы бачылі як? Оба! Дык вось. Тым арбалетам можна аддалена націскаць кнопкі усялякія, каб адчыняць дзверы ці штосьці гэткае. Вось, дарэчы, арбалет. Пластыкавы. Zero damage. Ну. Я забіў крэсла, так. Яно на мяне кінулася, і я яго забіў. Мне не сорамна, яно таго заслугоўвала. Так, што ў нас тут така? 4 нейрамоды. Ах ты ж Юрый. Дарэчы, Юрый гэта вось той жэўжык, які тут хадзіў. Тут така можна заўважыць, што... Вось, давайте зараз зазірнем. Вось тут така мы білі. Та-да-да-дам. Выканалі пабочны квест. Так, я за хлопца вырашыў гуляць. Ну, просто таму, што мы тут сябе ніколі не бачым. Тут люстэркі не працуюць. Калі бы я мог бачыць, за каго мы гуляем, я б хутчэй за ўсё абраў дзеўчыну, але так няхай будзе хлопчык. Дык вось. Вось рэшткі таго фантома, якога мы забілі. І у яго ёсць імя. То бок, кожны фантом у мінулым быў чалавекам, і мы кожнага фантома можам пабачыць імя. Вось гэта менавіта той Юрый Кімура, які скраў нейрамоды.
То бок ён, відаць, паспеў скарыстацца трошкі. Засандаліў сабе адзін. Ну так і я же кажу, що тут ні халер не бачна. Ён ведаў, што яго ўжо заўважылі. Ух, Юры. Калі б можна было пабачыць, тады б я б лепш глядзеў, вядома, на дзяўчыну і абравую дзяўчыну, але у сувязі з тым, што мы ні халеры не бачым, няхай будзе хлопча. ХП у нас цэлыя, таму што мы далі рады, так бы мовіць. Все, здаецца, тут больш нічога няма. Трэба запамятаць, што тут ёсць месца, каб прайсці далей з дапамогай карткі. Кайфова. Мы знайшлі 4 нейрамоды. Давайте паглядзім, куды іх можна скарыстаць. Нейрамоды. Насамрэч шмат куды. Але ў першую чаргу мы будзем што паляпшаць? Вядома, наш інвентар. Глядзіце, які ў нас цяпер інвентар. Вось такога памеру, божух, на які ён велічэзны. Кайфы. Дык так, тут складаная сістэма, то бок яны, па-першае, інфікаваліся, па-другое, іх маглі наўмысна заразіць з дапамогай вось гэтых навуковых нашых распрацовак. Па-трэцяе, іх маглі кантраляваць у тым сэнсе, што тут ёсць іншапланетянскія звышздольнасці, якія могуць літаральна залазіць у галаву чалавекам і кантраляваць іх. І ўсё гэта магло быць выкарыстана для таго, каб ператварыць іх на фантомаў. Так, што-небудзь яшчэ трэба утылізаваць? Не. Перапрацовачка. Кайфовенько. Так, у нас есть новый чертеж. Мы можем рабіць псай-хіпо. А набойчики до нашага шатгану пакуль што не можем. Таму лепш будем хадзіць з пісталетам. Все, мы тут файна палазілі. Мы здабылі шатган. Цяпер можна працягваць ісці за сюжэтам. Мы вяртаемся у тое месца, дзе былі. У тое месца, дзе мы шукаем Лоренцо Гальвані. А, я яшчэ хацеў, здаецца, дэкамацу учора такі казаў. Дык возьми турельку з сабою. Давайте паспрабуем взять турельку з сабою. Здаецца, пры пераходзе на іншую лакацыю яна... Вось. Не, яна, бач, не бярэцца. Не бярэцца. Мясцовая біясфера піпец якая складаная, і гэта дужа добра. І мы ў ёй будзем актыўна разбірацца. Таму што ў будучым у нас будзе, вось бачыце, як на малюначку, у нас будзе візар. Такая ж халера, як усталяваная ў турэльках, якая дазваляе нам сканаваць наўколле, заўважаць мімікаў, а калі мы ўжо заўважылі, іх можна дадаткова прасканаваць і гэткім чынам штосьці аб іх даведацца. То бок істоты гэта складаныя, у іх ёсць свае ўразлівасці, свае пэўныя ўласцівасці, якія дазволяць нам іх больш эфектыўна забіваць. Ага. Цікава, а як сюди залезці? А як сюди залезці? Не ламаецца.
Не, тут прайсці нельга. Security locket. А, магчыма, трэба ось адсюль. Эць. Во, unlock security locket. Все. Все слушно. Все логично. И тут турелька. Целая турелька. Вось гэтая турелька нам может дапамагчы. Что-нибудь яшчэ цікавае есть? Мне здаецца, няма. Турелечка, пайшлі со мной. Так. Не праз рамку, каб яна не пілікала. Чакай. Не залутаная. Тут мы всех забили. Тут у нас было, здаецца, 2 фантомы. Мы им напинали. И у наступным пакойчыку у нас таксама ёсць фантомы. Это звычайныя фантомы, таму супраць іх турелька будзе даволі эфектыўная. Захоўваемся і асцярожна вылазім. Цішы, цішы, цішы. А, халера, гэта роботы. Это не фантомы. Супраць іх турелька нам не дапаможа. Рыт-рыт. Бежим! Турелька, ну, яна распазнае як ворагаў толькі іншапланецян. А закарабчаных роботаў яна як варагоў успрымаць не будзе. Адпаведна, з імі мы мусім сваімі ўласнымі рукамі разабрацца. Вось тут у нас быў мімік, гэта яшчэ адзін праход у тое ж месца. Просто што мы выходзім, бачыце дзе? Мы выходзім значна вышэй. Дзякуючы гэтаму мы можам агледзець усю гэтую мясцовасць. Ой-ой-ой-ой. Нас ледзь не заўважылі. Асцярожней трэба агледжваць. У нас ёсць 2 роботы, що найменш. Глядзіце, нябожчык. Да яго хутчэй за ўсё можна даскочыць. А можа і не. І яшчэ адзін робот прыкідваецца мёртвым, то бок 3 роботы. Ну і вядома, тут будуць яшчэ гэтыя самыя. У тым ліку іншапланецяне. Будуць праверыць, ну ты паглядзі на яго. Ён безнадзейна мёртвы. Стелс. Так, як нам сюди залізти? Так, а, до речі, тут така у нас утечка радіації. Витік радіоактивних матеріалів. Фактично, тут як у сталкера все. Монстри, аномалії, асяроддзе прыгожанькае складанае і радыяцыя. І лутацца трэба. Так, робот поўзае. Рыхтара няма. Ну так. У якасці рыхтара тут кожная турелька гэта рыхтар. Прыгоженькі, міленькі і заўжды нам дапамагае. Лагічна? Лагічна. А, слухайце, дарэчы, у нас же ж ёсць, ось ёсць у нас утылізацыйныя гранаты, а ёсць электрамагнітныя.
Тэарэтычна яны нам могуць моцна дапамагчы супраць робатаў. З іншага боку, іх прасцей забіць. Робаты насамрэч лютыя. На мінулым стрыме мы даведаліся, што яны па нам шпуляюць вагнемётам. То бок недооцэньваць іх не трэба. Карацей, мы захаваліся, давайте эксперыментаваць. Выбухнул. А, боляча. Ля нам пашкодзілі бронекамізэльку. Яно спрацавала, толькі я трошки не даў рады, недастаткова хутка пабег іх дабіваць. Ля, шосці разбураецца. Давайте паглядзім, як будзем рамантаваць бронекамізэльку. Мы можам зжэрці што-небудзь, піваса бахнуць. Не, півас нам не трэба, нам трэба гарбаткі, каб трошки пахіліцца. І чым у нас рамантуецца бронекамізэлька? Вось гэтым юз. Нармалёва, падрамантаваліся. Дарэчы, ключ гэта ў нас адзіная рэч, якая не ламаецца. То бок яго мусіць таксама трэба будзе неяк прамацоўваць, бо ён дужа карысны. І зараз мы памятаем, што у нас тут ёсць яшчэ адзін робот. Таму асцярожна па стэлсу да яго давайте паспрабуем падысці. Яшчэ? Ну, трошки не атрымліваецца з роботамі стэлс. Тым не менш. Хух. Ну і все. Здаецца, пакуль тут нікога няма. Турелька зламаная, можна будзе адрамантаваць калі-небудзь у будучым. Адрамантаваць другога ўзроўню рамонт. Так, шукаем якія-небудзь коды. Фабрыкатор мясцовы, дарэчы, не працуе, то бок мы не дарма зазіралі ў свой кабінет. Вось, дарэчы, тое месца, адкуль мы прыйшлі. Тут мы не маглі прайсці, таму што тут токам б'ецца. Ля! Гэта просто кавалак столі адваліўся. Сур'ёзна. Я думаў, гэта мімік. Разваливается станция. О! Няборшчык зваліўся. Халера. Мімікі. Ну ты ідзеш да мяне, не? -1. Яшчэ шнайменш 1. І ён ужо схаваўся. Дзякую.
Дзякую. Зазірай яшчэ, калі будзе магчымасць. Во, пабег. Я забіў столю. Тут мы забіваем усё, таму што гэтыя скатынякі могуць ператварацца на што заўгодна. Ён, дарэчы, паспеў нас падрапаць трошкі. Давайте. Гэта у нас што? Аператор. Што за аператор? Так, яшчэ бахнем гарбаткі, яшчэ бахнем кафе, то бок кавы. І яшчэ рамантанем наш гэты самы. Як ты рэагуеш? Во. Всё. Наша бронекамізалька цалкам адрамантаваная. Файна. Вось адтуль мы прыйшлі, вось стаіць наша турэлька. Не паламаная, цэлая абсалютна. А, глядзіце. Калі трэба адрамантаваць турэльку, якая функцыянуе, трэба рамонт 3-го ўзроўню. Калі трэба неяк падлатаць турэльку, якая ўжо разламаная, рамонт 2-го ўзроўня. Во, як яно працуе. Яшчэ дзесьці хтосьці. Я чуў. Вітанкі. О, у гэтага жэўжыка быў нейрамод. Прыемна. Так. Што у нас тут ёсць? У нас тут ёсць месца, у якім да халеры радыеактыўна. Мы туды не палезем. У нас ёсць... О! У нас нават код ад гэтага месца ёсць. Гэта у нас кладоўка. Я памятаю, што калі я ўпершыню праходзіў, я пралез праз дах, але можна знайсці код і прайсці як чалавек. Скотыняка. Дзе? Да блин! Стаў пасярэдзіне пакойчыку і ва ўсе бакі пачаў размахваць ключом. Так, паляпшэнне. Паляпшэнне мы зараз хуценька скарыстаем, каб яно шмат месца не займала. Нармалёва. Нейкае смецце. Во, вось бачыце, тут можна пралезці праз дах. І, дарэчы, мы зараз усё адно залезем на гэты дах, таму што, магчыма, там на даху яшчэ што-небудзь будзе ляжаць. Не? А, во. Гранатку знайшлі. Шыкоўна. І там я бачу яшчэ аднаго нябожчыка. Ля, радыяцыя. Туды мы неяк заскочым. Трошки пазней. Спачатку трэба прайсці вось тутака. Чарцёж? Не. Не чарцёж. Просто малюначак. І я толькі вось зараз заўважыў, што наш ліхтарык разраджаецца. То бок вось ён хоп на максімум. І калі мы яго умыкаем, ён пачынае ідзі сюды разраджацца. Думаў, схаваўся? Не схаваўся. Вось менавіта праз гэта мне не падабаецца будучыня. Колькі гульняў мы не гулялі пра будучыню,
У іх заўжды ліхтарыкі паршывыя. Так. Колькі у нас нейрамодаў? 3. Я хочу сабе ось некрапсію, каб гэтых жэўжыкаў крамсаць. Але пакуль што нам трэба яшчэ адзін нейрамод. Пэнк. У нас ёсць одно паляпшэнне. Ці можна палепшыць... ключа нельга палепшыць, на жаль. Давайте палепшым тады пісталет. Дакладнасць. Пакуль што мы будзем хадзіць з ключом і пісталетам, таму што у нас няма магчымасці крафціць набойчыкі для драбаша. Адпаведна, мы мусім карыстацца у крайнім выпадку. Так, а як сюди увайсці? Бачыце, там да халеры чаго смачнага ляжыць. Мы мусім сюды увайсці. Кроў з носу. Можна адсунуць гэтую халеру, але ў нас пакуль што няма столькі сілы, таму мы ж будзем рабіць што? Мы будзем караскацца. А, вось адтуль, дарэчы, можна скочыць. Магчыма, можна будзе нават не караскацца. А, ну так нашмат прасцей. Оба. А, і тут фабрыкатор ёсць. О, чуйце музыку. Нам падказваюць, што гэта бяспечная зона. А Artax Propulsion System, што гэта мы знайшлі? Мы знайшлі нейкі чарцёж, але не ведаю ад чаго. Так, эмейлікі. Файлы. Fabrication Plan. Цяпер мы можам стварыць вось гэтыя арбалеты. Няблага, няблага. Давайте ўсё смецце выкінем. І паглядзім, што мы можам скрафціць. Так, гэта ў нас набойчыкі для пенагарматы. Это ключ, рамонтная халера, хайпо, набойчыкі, медкіт, вось. Модуль, мікраграміці, манеўры. А, гэтая халера дапаможа нам лётаць у космасе. Вось, вось што гэта. Это джетпак. Гэта у нас арбалет. Гэта у нас набойчыкі да арбалета. Всё нармалёва. Колькі у нас в пісталеце хапае, але можна зрабіць яшчэ. Таму што металу у нас пакуль што дастаткова. Так. А цяпер мы будзем думаць, як даскочыць...
У нас же ж цяпер ёсць джетпак. Вось як мы даскочым туды. Давайте спрабаваць. Захоўваемся. Як гэта працуе? Прабел. І яшчэ раз прабел. Оба! Даскочылі. Яшчэ раз усе вітанкі ад ніндзі. Яна тут сабралася швэндацца. Гэта дарма, гэта дарма. Трошки? А, окей. Контрол панел. А, окей. Нам трэба спусціцца ўніз. Пад гэтым пакойчыкам ёсць яшчэ адзін пакойчык, дзе да халеры ўсяго смачнага ляжыць. Але там уваход завалены, а як нам туды пралезці? Я думаў, мы адсюль зможам. Вось, напрыклад, гэта выглядае як штосьці, што можа адчыняцца. Але, відаць, не. Можа, тут якое акенца ёсць? Ды не, няма. Ой, робот дрыхне. Окей. Давайте паспрабуем зрабіць кагосьці. Гэта у нас такі ж робот, які лёталі тутака, але не закарабчаны. А, ён нам рамантуе нашу бронекамізэльку, окей. Карысна на будучыню. Дык гэта, а што нам тут рабіць? Мы, відаць, не стрыгерылі гэты самы. Карацей, нам трэба прайсці сюды, каб прайсці сюды, трэба картка. А картка у нас вось там лётае. То бок нам з вами зараз трэба ў космас. Вось чым мы будзем зараз займацца. Every airlock has a manual seal you'll have to disengage before you can spacewalk. While engineered as a safety measure, it's irrelevant when the enemy is already inside the station. If you do go out there, I wouldn't stray far. The Typhon may have spread to the exterior. And remember, other airlocks you find will have to be opened from the inside first. Looks like you've already got a propulsion system, so you should be fine maneuvering. То бок теоретычна іх можна выкарыстоўваць у якасці шорткатаў. То бок у розныя месцы гэтых самых станцый мы можам трапляць у тым ліку праз космас. Не халеры сабе сістэма. Ну шо, шановныя, захоўваемся, давайте зробім хардсейв, таму што мне страшна. І спрабуем націскаць. 1 з 5. То бок усё гэткіх гейтоў 5 штук на станцыю. Палёт у космас у нас будзе цяжкі. Таму што у нас survival мод уключаны. А на survival модзе у нас будзе скончвацца кісларод, таму што наша бронекамізэлька не герметычная. Падчас звычайнага праходжання мы можам больш-менш спакойна лётаць у космасе, зараз у нас будзе абмежаваны час. Таму рыхтуемся паміраць.
Мапа нападзе на нас. На нас можа напасці хто заўгодна. І мы на сябе таксама можам напасці. Таму што ў будучым мы ж можам ператварыцца на іншапланецяніна. Мы таксама можам напасці, так. Microgravity detected. О. Дзень добры. Мікрагравіці. Кіраванне. ВСД. Shift. Каб паскорыцца. Каб круціцца QE. Вышэй пробел. Ніжэй C. Круціцца E і Q. Q плюс E. Спыніцца аднамаментна. Ну, давайте спрабаваць. Там, дарэчы, на нас таксама будуць нападаць. То бок вы не думайце, гэта небяспечнае месца. Дзе ў нас гэты... Во. Не, чакайце, гэта тое месца, адкуль мы прыйшлі. Карацей, нам трэба тут шукаць таго доктара. Доктар у нас тут відавочна ў выглядзе нябожчыка, таму нам трэба ось паглядзець на ўсялякіх корпсаў. Тутака у нас лётае хто? Дзень добры. Як вашыя справы? Карізма Шоудан. Бярэм. Oxygen Refill Station. Пачакайце, а дзе ў нас кісларод адзначаецца? Божух, наколькі тут месцаў можна паляцець. А я нават не ведаю, калі я памру. В тым сэнсе, што я не ведаю, колькі ў мяне кіслароду. Ля, страшна. Ось у нас Oxygen Refill Station. Як гэта тут працуе? Рэфільнулі. Правы низ? Не, так фішка ў тым, што я ж кажу. У мяне survival мод. То бок, нам на самым пачатку пісалі, што у нас ёсць адтуліны ў нашай бронекамізэльцы і кісларод будзе выцякаць. Божухна! А куды ляцець? Я, шчыра кажучы, ўжо згубіўся. О, дзень добры, а вы хто? Джозе. Хосе. Хосе ці Джозе? Знак бясконцасці? Ну слухай, сапраўды. Гэта дзіўна. Бо мяне ж на пачатку папярэджвалі, я сам асабіста гэта падключыў, каб было больш боляча. Таму што я люблю сурвайвал механікі. Так, куды мы ляцім? Алё.
Зачыненая. Ну, слухайте, добра, што яна бясконцы, таму што я згубіўся катэгарычна. Мазахізм. Ну, эй, ну і я люблю, калі сусвет злы наўкол. Калі сусвет злы і патрабавальны, ён адчуваецца сапраўдным. Я гэткае люблю. Гэта спрыяе паглыбленню у тое, што адбываецца. Так, гэта штосьці чырвонае зяе. Што гэта за чырвонае зяе? А дзе я? Ну, слухайце, калі ён бясконцы, то паляцелі сабе. Multiple objectives. Здаецца, гэта не тое месца, адкуль мы вылецелі. Ці гэта тое месца, адкуль мы вылецелі? Ну, гэта тое месца, адкуль мы вылецелі. Hardware Labs. Ну, мы адсюль выйшлі. Окей. Фіксуемся. Спыняемся. Брейк. Гэта зачынены аэрлок. Зачынены аэрлок. Во. Вось там... А, пачакайце, гэта таксама Hardware Labs, але іншы ўваход? Слухайце, складана. Злояга сусвету хапае наўкол. Так той злы сусвет, у якім мы жывем, ён не цікавы. Ён злы, ён добра прапрацаваны, але ён не цікавы. Так, зараз паглядзім, гэта... Дзе мы? Ён не надта прыгожы. Ён месцамі, ну, зусім нудны. Спадзявацца на добрую канцоўку неяк зусім аптымістычна атрымліваецца. А тут ж паглядзі. А, ну вось мы вярнуліся там, дзе былі. Карацей, нам трэба у той іншы ўваход. Тут у нас прыгожая касмічная станцыя, таямнічыя іншапланецяне. Вось гэткі злы сусвет мне падабаецца. А тут мы паміраем на кожным кроке, але можам адрадзіцца, таму што у нас ёсць захоўванні. Таму і памерці не шкада. Тым больш, што за некаторыя смерці, як мы сёння дазналіся, нам даюць ачыўкі. Microgravity detected. Окей. Але мне не падабаецца, што кісларод бясконцы. Так, спыніся. Яшчэ раз. Дзесьці вось у тым напрамку у нас штосьці яшчэ было. Давайте шукаць. Refill Station, аэрлок зачынены. Ля, трошки голова крутится. Шаттл Бэй зачынена. Карацей, давайте яшчэ раз да гэтага нябожчыка. А ўжо ад яго будзем неяк адштурхоўвацца.
Дзень добры зноўку, пані. Вы добра выглядаеце, да? З улікам вашай сітуацыі. Так. Во, нам хутчэй за ўсё далёка ляцець нікуды не трэба. Вы бачыце, якая яна даўжэзная? Гэта тое, што я вам казаў. Яна зроблена ў выглядзе вежы, і таму перасоўвацца па ёй зручна менавіта з дапамогай ліфта. Вось адтуль мы выйшлі, а нам трэба вось сюды. Непадалёк. Во, знайшоў. Гэта тое ж самае месца, проста што заблакаваныя, таму што штосьці выбухнула. А вось, дарэчы, доктар Кальвіно. Дзень добры. А вось і картка, дарэчы. Хе-хе-хе. Not surprising. Well done. Вядома, well done. Я ж малайчынка. Палутаемся яшчэ трошкі. Ого, і тут яшчэ нейкі лут. Вось за гэтымі дзвярыма мы былі. Што гэта за гук такі страшэнны? Гэта штосьці можна адрамантаваць, але, вядома, не зараз. Што-небудзь яшчэ карыснае? О, вось там хутчэй за ўсё будзе. Ой, глядзіце, колькі луту! І сейф. У нас ёсць сейф. Халера ў космасе. Ні халеры сабе. Так. Bridge files. Все. Тут хутчэй за ўсё можна будзе адрамантаваць і неяк па-хуткаму пралазіць, каб не лезці кожнага разу ў гэты шлюз. Давайте, дарэчы, глянем. Аудиология. Во. Mio, this is Dr. Calvino. Well, I suppose you've turned in, or you're ignoring me. I just want to... Well, I will be a little late for my shift tomorrow, but the first thing in the morning, I want you to put together a new micro-lens array. You see, the old one it's garbage. And get what you need from the machine shop. And if Clive is being an ass, just take it from the supply closet when he's not looking. We're not supposed to know the code, but, well, I'm sending it to you anyway. Ага. Mio, this is Dr. Calvino. What's up? I'm feeling ill, not myself today. I think I won't be in for my shift at all. Okay. Do you still want me to finish this array? I fabricated a shit ton of glass. Array? I don't recall. You asked me to set up a new array. You must have misunderstood. Are you... Honestly, I prefer if you left my experiments alone in my absence.
Well, look, I have a message you left me. Seriously, I would not have made all of this if you hadn't. No, of course. I remember now. Let's just. Іншопланетяне. For the time being, it doesn't matter. It doesn't matter? Let's talk about it tomorrow. То бок, каб знайсці гэты код, трэба будзе знайсці тэрмінал, з якога Кальвін адпраўляў імейлы, і потым вярнуцца сюды. Бляха-муха. Окей. Просто не паміраць сумна. У некаторых гульнях, напрыклад, у Dead Space, літаральна робяцца кайфовыя анімацыі смерці, каб паміраць было яшчэ і цікава. Стоп. Дарэчы, рыхтуемся паміраць. Таму што падчас таго, як мы адсутнічалі, хутчэй за ўсё, туды прыбеглі іншапланетяне. Так, Стэнлі Парабл прышпільны. Кайфовы экспірыенс, але фактычна гэта не сусвет. А ты ж мяне знаеш, я люблю даследаваць сусветы, а не сэнсы. Там гэта гульня з сэнсамі, гульня з тым, як гульні працуюць. Такая цікавая рэч, але не зусім маё улюбёнае. Але цікавая, мне спадабалася. Осторожно идем. Мы здобыли картку и теперь можем... Спужали меня. Дарэчы. И теперь можем залезть у ягоны кабинет. Вітанкі, турелька. Чакай мяне. Захаваемся на усялякі. Кожнага разу, як мы дзесьці адсутнічаем, сітуацыя на станцыі можа змяніцца. І нам могуць раптоўна у знаёмым даследаваным месцы адарваць сраку. Доктор Кальвіна воркшоп. Ля, паглядзіце. Што там у космасе лётае? Вы бачыце гэта? Гэта нейкія незнаёмыя нам іншапланетяне, з якімі відавочна мы яшчэ пазнаёмімся. То бок яны, у адрозненні ад нас, сябе ў космосе адчуваюць абсалютна спакойна. Так. Плутаемся. Що тут у нас? Нейкий расклад. Нешта складанае. Найлепшае, што мы можам знайсці, гэта чарцёж. Там што крафт гэта нашае усё. О, паляпшэнне для зброі знайшлі, добра. І, дарэчы, мы знайшлі тэрмінал. Давайте паглядзім, які код. Не тое. Не тое. І... Шосьці не тое.
Штосьці зусім не тое. Ну окей. Тады давайте захаваемся, вядома. І залазім куды? А, патрэбна даць напругу. Бачыце, тут правады ідуць. Запускаем. Ага. Не працуе. Дыагностика. Нам трэба адрамантаваць тое відэа, якое мы самі сабе даслалі. І, магчыма, зараз яно спрацуе. Мы штосьці самі сабе распавялі пра нашага брацельніка. Наш брат сцёр нам памяць. Nice work, Morgan. The looking glass screens are online again. Head back to your office as soon as you can. It's important you hear the rest of your message. I'll meet you there. Окей, окей. Все, зараз мы будем вяртацца ў наш кабінет, каб дагледзець. Але рабіць гэта, вядома, трэба асцярожна. А можна неяк гэтыя меткі скінуць? А, слухайце, мы яшчэ... Ой, тут... Вось гэтак можна рабіць, кайфы. Хоум-порна. У, якая арыгана сёння. Шалаўлівая. Наш брательнік з нейкай такой халеры сцёр нам памяць. Для таго, каб з гэтым разабрацца, мы запісалі сабе відэа. Ідзе там порна, велічэзнае пытанне. А яшчэ тут у нас з'явіліся фантомы новыя. Чуеце, як гупае? Дзень добры. Тут хтосьці таксама, як і мы, хаваўся ў вентыляцыі і не дажыў. Сіблінгі. Ну, гэта у нас сюжэт з гэтага самага, з Kingdom Come. Так, а куды мы гэткім чынам трапляем? А, гэта той кінотэатр, памятаеце? Вось там мы былі, а тутака не былі. Ля там шосьці размаўляе. Страшна. Ну, трэба дадаследаваць мясцовасць, таму што усялякае карыснае тут паўсюль схавана, і забраць яго можна толькі знайшоўшы. Ці можа не. Хутчэй за ўсё мы яшчэ сюды будзем вяртацца. Скатыняка якая. Яшчэ і заўважыць паспеў. Захоўваемся. А!
Як ён нам наваляў? 50 хп збіў. Скотыняка. Насамрэч не маем ніякіх падстаў думаць, што яны не павылазілі ва ўсіх іншых пакойчыках. Таму трэба рыхтавацца. Спачатку трэба пахіліцца. Чыпсігі. Бухло бухаць не будзем. Чыпсігі. Смецце. У нас зноўку ёсць паляпшалка. А што нам можна палепшыць? Палепшым пісталета. І ўсё ж таки, мабыць, пахілімся з сур'ёзнай хілкай, таму што ў нас іх 14 штук. Трэба ж карыстацца. А то панабралі, паналуталі. Стелс. Ёсць тут хто? Ёсць. Холера. Так. Што ж ты такі плотны? Вы бачылі? Дарэчы, вы бачылі? Першы набойчык, які быў са стану стэлсу, ён нашмат больш пашкоджанняў зрабіў. То бок стэлс уплывае. Стэлсам трэба карыстацца. Знайшоў кампанію. Ну, кампаніі тут заўжды будзе да халеры. І падчас гэтага праходжання я ўсё ж таки думаю актыўна выкарыстоўваць менавіта іншапланецянскія гэтыя самыя нейрамоды. Праз гэта турелькі нам будуць ужо не сябрамі, але, магчыма, іншапланецяне будуць сябрамі. Фактычна у нас атрымаецца злое праходжанне. Мы станем на бок іншапланецян і будзем наадварот намагацца знішчыць зямлю. То бок мэта іншапланецян зараз дастаць нашу планету, далезці да яе. І мы, калі б былі на баку чалавецтва, мы бы мусілі перашкодзіць, але мы ім хутчэй за ўсё будзем дапамагаць. Ля, капец. Фішка ў тым, што ўсе гэтыя фантомы, вось мы зараз будзем у гэтым пакойчыку, калі на падлозе, калі вось таго выйсця не будзе ляжаць чалавек, значыцца, гэтыя фантомы яны ўтвараюцца з нябожчыкаў з цягам часу. Стэлс. Які ти ходки! Що він нам зробив? Ён нам сраку одарвав. Треба щось з'їсти. Куську, ну,
Окей. Тады будзем па-іншаму вырашаць пытанні. Фактычна, вось гэтыя мімікі дробныя, гэта ж літаральна пацукі. Толькі вось яны да халеры пацукі касмічныя. Не, бачыш, нябожчык ляжыць. Адпаведна, гэты фантом проста адкульсьці прыйшоў. А яшчэ там дробныя ходзяць. Тише. Стелс. Ну-ма, паспрабуем. Залупашылі, слухай. Ён нас нейкім калатарам пашкодзіў трошкі. Але толькі трошкі. Шо ты, скатыняка? Думаў, я не заўважыў. Гэта асаблівы мімік. Ён нейкі шыпасты, бачылі? Бачылі? Ён утварыўся з гэтага фантома. Стой! Шо ж ты бегаеш туды-сюды? Гэта завецца сюрпрайз-атак. Калі мы па стэлсу... Attention. Station leadership has issued an alert. All personnel should report to muster stations immediately and await further instructions. Калі мы па стэлсу забіваем міміка, які схаваўся, гэта завецца сюрпрайз-атак. Адчапіся псіхічна, ну так. Фактычна гэта ўжо іхняя станцыя. І мы б тут проста выперліся і штосьці сабе дазваляем. Але нічога, хутка мы з імі будзем сябрамі. Ну, то бок не хутка, а я нагадваю, гульня фактычна яшчэ не пачалася. А шо ж вы жорсткія такія? Ён мне ХП да халеры сняў. Вось гэтыя шыпасты, яны нейкія лютыя, слухайце. Окей. Яшчэ ключа скінем. А гэта, дарэчы, можна скідаць? О, дарэчы, гэта таксама можна скідаць. Не, пачакай, не ўсе. Я просто хачу паспрабаваць. Спліт. Ось так. Часто скінем, таму што нам зараз мана не трэба. А з іх у нас да халеры чаго файнага можна здабыць. Арганіка, метал і экзотыка, як я разумею. Окей. Ей, смачненько. Ці можам мы што-небудзь новае зрабіць? Не.
нічога новага зрабіць не можам, але нам трэба зрабіць набойчыкаў. І яшчэ адну. Пакуль што ў нас не той, каб шмат набояў да дубальтоўкі і наш асноўны сябра пісталет. Захоўваемся і давайте паспрабуем даглядзець нашае паведамленне. You're not gonna like what I have to say next. You have to destroy Talos 1. The research, the Typhon, nothing can survive. Including you. I know how it sounds, but you've seen what those creatures can do. They're a part of you now. If even one cell gets back to Earth, we're lost. I'm sorry. I wish there was another way. January can walk you through activating the self-destruct mechanism. Alex will try to stop you. He's allergic to failure. Too proud to go back to Mom and Dad with his tail between his legs. So it's up to you now. Good luck. Told you wouldn't like it. Як я і казаў, мы сабе даслалі паведамленне аб тым, што нам трэба знішчыць станцыю, просто каб забяспечыць бяспеку зямлі. January 2035. I'm an operator. There are many operators aboard Talos 1, but none of them are like me. А гэта той жэўжык, які нам дапамагаў. Over here. Студзень. Ён, ну, гэта штучны інтэлект, фактычна. Мы яго запраграмавалі, каб ён там нам дапамагаў знішчыць станцыю. I'm your plan B. My first task was to free you from the simulation. The second task was to make sure you saw your video. Those are done. Interesting. New directives are now available to me. The self-destruct protocol for Talos 1 is activated by 2 arming keys. Your brother has the first. You had the second. Alex destroyed your arming key. But you hid a fabrication plan for a new one in deep storage. That's where you need to go next. We can worry about getting Alex's key afterwards. The Typhon are spreading fast, Morgan. You'll be racing against them. And your brother. This key card will grant you access to the main lift and all the labs. The main lift is the fastest way to reach deep storage. Цяпер у нас ёсць магчымасць карыстацца асноўным ліфтам, тым велічэзным. Якая у нас тут сітуацыя? You asked me to provide you with more neuromods, which I've done. Good luck, Morgan. О, нейромоды. You designed me to assist you. I have more instructions, but I can't access them until you've recovered both arming keys. Карацей, каб знішчыць станцыю, трэба 2 ключа асаблівых, выкарыстаных, як заўжды, адначасова. Адзін у нас, другой у брательніка. Ён свой знішчыў, але ёсць блюпрынт, які дазволіць нам яго стварыць нанава. І зараз мы мусім яго пайсці шукаць. Захоўваемся. Набойчыкі ёсць. Інвентар у нас пусты. Файна. А, дарэчы, нам далі нейрамода. У нас цяпер 4. Можна ці прамацаваць хакінг, ці прамацаваць рамонт. Я хачу рамонт. Насамрэч. А, яшчэ вось гэта нам трэба. Халера. Мы будзем перыядычна знаходзіць паляпшэнні для зброі. І зараз мы гэтае паляпшэнне не можам усталяваць, таму што трэба вось здольнасць каваля. Блін, усё хочацца.
А яшчэ вось гэтую галіну мы ўвогуле не даследавалі, што тут у нас ёсць. Павелічае дамаг ад зброі вагнепальнай. Мы хутчэй бегаем, хаваемся, караскаемся. Гэта у нас камбат фокус. Нейкі стан, у якім мы відавочна лепш змагаемся. О, стелс! Слухайце. Вчора Арыгана сварылася на тое, што я не прамацоўваю стелс, а тут ж ёсць стелс. Глядзіце. Ворагі нас павольней заўважаюць. Давайте возьмем. Гэта мы менш робім гукаў. Гэта мы можам бегаць без гукаў. Во, вось гэта дакладна трэба. 200% дамагу, калі ворагі нас не заўважылі. Яно ўжо ёсць, ну то бок мы бачылі, што з стану стелсу пашкоджанні больш моцныя ідуць. А цяпер яны яшчэ больш моцныя будуць, калі мы прамацуем вось менавіта гэтую халеру. Бляха. Я хацеў прамацаваць аўтапсію, вось што я хацеў. Карацей, трэба нейрамоды. Мат нейрамодаў. Так, там мы былі. Што гэта за гук? Што гэта быў за гук? Траўма-цэнтр. Слухайце. Цяпер з драбашом мы можам даць рады супраць таго палымянага жэўжыка. Давайте паспрабуем. Бляха. Вытраціў набойчык дарма. Иди сюда. Где он подевся? Good morning, Talos. Our resident counselor, Dr. Cole, would like to encourage anyone experiencing symptoms of disturbed sleep, chronic stress, or anxiety to schedule an appointment in the trauma center. Мы яго нібыта перамаглі, але ён знік. То бок мы яго нават залутаць не можам. Забіў лямпу. Вось менавіта гэтыя дробныя мімікі, гэта насамрэч геніяльны выйсце, то бок звычайна, калі мы вось гуляем у нейкую гульню, паступова мы там збіраем зброю, паляпшаемся і найпрасцейшыя першапачатковыя ворагі ўжо проста як смецце. Іх забіваць не цікава. Але тутака гэтыя дробныя мімікі, яны нас будуць пужаць у канцы гэткім жа самым чынам, як і у нас на пачатку. Просто таму, што яны вось гэткія, пабудаваныя на хорары. Цікава, а чаму ён туды схаваўся? То бок ён ад нас збег? Пачакайце. Ён пахіліўся аб полымя? Сур'ёзна? Ён пахіліўся аб полымя.
Во, а цяпер мы яго забілі. Але ў нас траўма. Мы опаленные. Статус. Третьей ступени ожоги. Наша ХП скороченная наполовину. Лут есть. Зараз. Вось он. Забілі, залуталі. Але цяпер нам трэба пахіліцца. Чым мы там рамантавалі сабе жыццё, я не памятаю. Гэта медкіт. А у нас штосьці яшчэ было такое, што нам... Гэта зброя. Дальше у нас па зброі? Нармалёва. Пісталет папсаваўся надта. Чым мы хілілі моцныя пашкоджанні? Я ж, здаецца, штосьці бачыў гэткае. Во, гэта медкіт, гэта ў нас хіліць мінорныя пашкоджанні. Слухайце, що няма? Я ж бачу. Я штосьці на мінулым стрыме бачыў. Менавіта быў надпіс, маўляў, вось гэта нам патрэбна, каб это самае лікаваць траўмы. Ну, калі не, мы ўсё адно насамрэч у траўма-цэнтры, то бок гэта фактычна ў нас гэта самае месца, дзе мы лікуемся, і тут адпаведна будзе гэтыя дроiды. Гэтыя аператары, якія дапамогуць нам палікавацца. Але я памятаю, што тут быў яшчэ адзін фантом. А яшчэ тут 100% будуць мімікі. Дзень добры. Нейрамод знайшлі. Файна. Во-во-во. Вітанкі. New operator. Калі ласка, нам трэба пахіліцца. 490 medical class operator ready to deploy. Diagnosing full thickness burns. Recommend debridement. Yeah. Regional anesthetic. There. All better. You can fill out a service questionnaire at the front desk. Ідэальна. А що у нас з графікай? А що гэта? Графіка раптоўна стала дуже дрэннай. Adaptive Resolution у нас отключены. Дык а навошта ты тады адаптуешься? Цікава. Ну, як я і казаў, мімікі скралі FPS. Ну, гульня моцна прапрацаваная у сэнсе асяроддзя. Моцна імерсіўная, моцна... Repairs needed. Please contact a qualified Ну, то бок тут шмат з чым можна ўзаемадзейнічаць. І ў выніку у нас нагрузка на жалеза просто лютая. О, цяпер мы можам аптэчкі самі ствараць. Знайшлі чарцёж.
Дарэчы, гэткая сітуацыя мне нравится, таму што мне падабаецца, калі асноўныя гэтыя самыя асноўныя сілы у нас увальваюцца не ў графіку, а менавіта ў сусвет. То бок графіка тут таксама прыгожа, але асноўныя гэтыя самыя магчымасці былі ўваленыя ў імерсіўнасць. Так, тут мы ўжо паўсюль былі. Тут мы яшчэ не зусім былі, таму што ў Human Resource мы не залезлі. І тутака ў нас шмат чаго яшчэ не даследавана. Окей. Во, зноўку. Зноўку штосьці гульню паплавіла. Гульня, што з табой? Welcome. Maybe I can help you. Давайте паспрабуем зрабіць ёй прасцей. Бо штосьці мне не падабаецца. Гэта не падабаецца. Не лоу. Ну ось Adaptive Resolution, які мог бы гэтак рабіць, ён адключаны. Слухайце, мабыць, сапраўды мімікі скралі FPS. Хтосьці дакладна скраў. Слухайце, як ёй цяжка. Магчыма, мы зробім інакш. Мы зараз зробім хардсейв і перазапусцім. Бо шосці, ну, зусім цяжка ідзе. Давайте ось. Exit. Я зразумеў. Толькі што быў экран стыму, і ён таксама быў размыты. Гэта значыць, што у нас ёсць праблема з боку менавіта сервісу JFN. То бок у гульні ўсё добра. Гэта вось гэтыя JFN сёння дрэнна працуюць. Ну, затое у нас будзе час пагрызці смаколікі, пакуль іх ніхто не забараніў, дарэчы. Перайшоў у стэлс. Ну так. Зараз паглядзім. Якія смачныя халеры атрымаліся. Эпілепсіі. Добренька. І вось. Апошняе захоўванне.
Так. Не, все яшчэ дуже дрэнна. Hello, are you here for an appointment? Ну, то бок не зусім дужа. Я памятаю, як я і ў значна горшым стане праходзіў гульні. Але ж, бляха, мне не падабаецца. Я гэтую гульню хачу потым заліць на YouTube. Касмічныя кветкі. Не халера сабе. Так, що у нас тут таке? Тесты. Гэта, мабыць, той тест, які мы праходзілі тады. Так, Лоренцо Кальвіно, дарэчы. Сімптомы. Дарэчы, вось тая размова Лоренцо Кальвіно з яго асістэнткай, калі ён дазнаўся, што дасылаў нейкія файлы, пра якія не памятае, гэта той момант, калі іншапланецяне ўжо ўплывалі на мясцовых жыхароў, але мясцовыя жыхары яшчэ не сцямілі, што адбываецца штосьці не тое. То бок іншапланецяне Tell me about the dream. насамрэч Yes. It's always in my lab, and I'm standing in front of the glass. значна больш інтэлектуальныя. Yes. What do you see in the glass? Nothing. At first. I don't Hello, want to turn are you it here on, for an appointment? but I can't help it. I have to turn it on. When I do, it's like the heart of a black hole, an immense darkness. There's something swimming in the black. I catch glimpses, edges of the shape. I feel as though it wants to come through onto my side. I have to turn off the glass before it sees me, but I always wake before I can. What does it look like? The shape in the glass. Nothing. Does it look like this image here? Dr. Calvino, does it look like this? No, that's... No, I don't... Are you sure? Where did you get that Hello, drawing? good to Have you see been you spying again, on me? Dr. Yu. I don't want to talk to you anymore. Карацей, нягледзячы на высокі ўзровень інтэлекту, мясцовыя дактары навук актыўна ехалі дахам. А ніякая адукацыя не ратуе ад іншапланецян і ад душэўных траўм. Hello, nice to see you. Так. Сюды мы можам пралезці? Опана. А що у нас тут таке? Зараз мы з вами будем назіраць ператварэнне. Як звычайны чалавек ператвараецца на фантома. Сем, 3, 2, 4. А що гэта? РС. А чагосьці код знайшлі. Тревор Джей Янг. Гэта інцыдэнт пасля таго, як вынялі нейрамод з яго. Цікава. Во.
слухай. Пусто, пусто, пусто. Слухайте, можа гэта ад гэтага і ёсць код? Давайте паспрабуем. 7, 3, 2, 4. Захоўваемся. 7, 3, 2, 4. Не, не гэты. Але ад чагосьці гэта код. Што гэта напісана? Ні халеры не зразумела. Welcome. Maybe I can help you. Што гэта за гук? Драматычныя скрыпкі пайшлі. Ты як? Вось зараз ён знаходзіцца пад уздзеяннем іншапланетнай гэтай халеры. І, дарэчы, калі мы самі сабе здабудзем гэткую здольнасць, мы таксама зможам улазіць у чужыя головы і, ну, напрыклад, выбіваць іншапланецян з гэтых галоў. Вау. Ці наадварот дапамагаць ім? Good morning, Talos. All personnel should report to their workstations for the day. If you expect to be absent for any reason, please inform your immediate supervisor. Регіна Селлер. А що гэта? Так, тут у нас все горить. Гэта непрыемна. Тут мы лутануліся, а сюды мы ўлезці не можем. Во. Не, чакайце, тут же ж не код. Хенрик Деврес. Hello. Good to see you again, Dr. Yu. Хенрик Деврес. А тут така на сцяне написано Деврес. Ну, гэта яно. 7, 3, 2, 4. А там же ж картка. Там не код. А чаго код? Магчыма, мы потым патрапім у гэта самае, у асабістыя пакойчыкі. То бок тут ёсць пэўная палуба, дзе не вось гэтыя офісы, а дзе проста памяшканні, дзе людзі жылі. І вось там, магчыма, яны адкрываюцца з дапамогай кодаў. Давайте запішам. 7, 3, 24. Это можа нам спатрэбіцца ў будучым. Ух. Деврес. Вот Хенрик Деврес. Памёршы. Вунь там. Ну, гэта дакладна на іншым паверсе. Эмануэла де Сильва жывая. Эмануэла де Сильва. І яна непадалёк? Сур'ёзна? Цікава. Ля, як прыгоженька. Давайте спробуем захавацца. Эмануэла де Сильва. Яна, мабыць, вось на той... тут. Вось там у нас ёсць мясцовасць, куды мы не можам пралезці. І тамака у нас Эмануэла да халеры. Окей. Scanning target. No alien material detected. Ух. Ой-ой-ой-ой.
Стелс. Стелс, скажу. Гэта было раптоўна. А набойчыка ў нас амаль што і няма. То бок мы яго зараз адлупашыць не зможам. Трэба, пакуль ён далёка, скарыстацца ліфтам. Wait, something's wrong. I'm talking to the lift control system. The system is telling me it's fine. It's just... the diagnostic code is changing every time I make a request. And something is preventing the car from descending. It's stuck at the top, in the Arboretum. I'll see if I can find another way up. Ну давай. Ліфт все ще заблокований. There's a route through the psychotronics lab. Morgan, that lab is where the Typhon broke containment. Be careful. Окей. This is Security Chief Elazar. Who the hell shut down the elevators and airlocks? Answer me. My team's locked down tight here. We need those lifts working. Sam, it can't be a power loss, can it? I don't think so, Chief. The main lift and all the airlocks shut down at once. It had to be manual. Damn it. First they give us pop guns, put us on babysitting duty, then open the gates of hell and lock us in. TranStar's going to need an army of lawyers when I get Earthside. Anyone else on the station, get to a safe area. Check your surroundings. Walls, floor, ceiling. Then seal yourself in. We're working on the problem and we'll be there to retrieve you as soon as we can. Elazar out. Так, а як нам туди пролізти? Нам треба сюди. Угу. Давайте паспрабуем глянуть на мапу. А, во. Трэба просто прайсці ў дзверы. Але трэба прайсці ў дзверы. У той час, як вось тутака у нас ходзіць даволі люты фантом. Вось ён пайшоў у іншы бок. Утыкнуўся галавой у багаж, пайшоў далей. Ля, тут зачынена. Дзякую. Ух. Страшэнныя жаўжыкі. Дзверы зачыніліся? Добра. Калі няма магчымасці іх проста адбуцкаць, то яны адразу ператвараюцца на лютых. Глупае ён сабе там. І гэта, дарэчы, не найстрашнейшае, таму што тут ёсць значна больш лютае. Ва ўсіх сэнсах. Опа-на. My code name is December. My purpose is to help you escape Talos 1. I know your memory's shot full of holes, but you left instructions that the Typhon should break containment. Alex has a private escape pod. You made a copy of his launch key and hid it in the Neuromod division, along with a supply cache. I'll transmit the location to your map. I'll contact you again when you've got the key. Гэта тое, што я казаў, што гэта менавіта Immersive Sim. Таму што мы можам праходзіць тымі спосабамі, якія нас цікавяць. Вось зараз, раней з намі размаўляў студзень, а зараз патэлефанаваў Дэсембер, то бок такі ж штучны інтэлект, але іншы.
і у гэтага іншага штучнага інтэлекту іншая прапанова, то бок замест таго, каб знішчыць станцыю, замест таго, каб забяспечыць спакой на зямлі, гэты штучны інтэлект прапануе нам іншы план. Ён прапануе нам збегчы. І гэта менавіта той план, які нас цікавіць, таму што гэты план відавочна прывядзе да знішчэння зямлі іншапланецянамі. Кайфова. Так, а дзе мы? Я насамрэч не памятаю, куды мы прыйшлі. Эммануэла. Escape код под кей. О, гэта вось план Десембера. А тамака у нас... я памятаю. Гэта месца, дзе я у мінулы раз спыніў сваё праходжанне. Холера! І тут ён. Гэта ў нас лабараторыі. Гэта месца, дзе мы знойдзем візар. То бок, вось, калі мы будзем націскаць Z, у нас будзе не проста набліжэнне, у нас будзе скан. Мы будзем сканаваць мясцовасць, будзем сканаваць іншапланецян, будзем здабываць аб іх інфармацыю. Будзем даведавацца іх слабыя месцы і гэтак далей. Ауч. Гэта я па-дурному зарабіў. Яшчэ мне падабаецца, што калі мы тут падымаем прадметы, яны робяцца празрыстымі. То бок мы бачым, што перад намі, не глядзячы на тое, што носам утыркнутыя ў нейкую скрыню, напрыклад. Зручна. Дзе ён там? Холера! Мы зламалі сабе зброю. Холера! Мы неслі балон. Гэты балон выбухнуў занадта блізка да нас, і гэтым выбухам нам зламала пісталет. Капец. Давайте пераправерым на ўсялякі выпадак. Вось у нас пісталет. Ён 100% гэтай самай цэласнасці. Жосць. Карацей, лепш будзем проста карыстацца драбашом. Дробашом и стелсом. Ну, просто мимо яго пройсці будзе дуже цяжка. Що ты робіш? Психічны. Вы бачылі? Ён просто нейкую скрыню пнуў і знішчыў. Психічны? Дзе ён там?
психічны і небяспечны. О, пайшоў. Сюды не збираешся? Ля, не збіраецца. Якія яны непрадказальныя, то бок гэта не проста юніты, якім прапісалі пэўныя маршруты. Шо? Іх два? А, то бок гэта яго ўласцівасць, і гэта ён нам зламаў пісталета. Пачакай. Тайм-аут. Тайм-аут. Ну, слухайце, ён нам ушчэнт зламаў пісталета. Давайце неяк яго рамантаваць. Дзе ў нас рамонт? Вось гэта рамонт. РПР. РПР Макс. І пахіліцца яшчэ трэба. Зжарэм банан, зжарэм штосьці. Лапша. І медкіт. Все, забілі. Схаваўся ў домік. Ну, насамрэч гэта трошкі мне гэта не падабаецца ў тым сэнсе, што надта ставіцца на паўзу. Гэта не шчыра. Шо? У нас зноўку зламаўся пісталет? І зноўку да нуля? Капец. То бок вось гэтае сіняе полымя, якое гарыць, якое ён выклікае, яно ушчэнт знішчае тое, што ў нас у руках трымаецца. Ні халеры сабе. Жорстка. Рэальна жорстка. Good morning, Talos. Breakfast is served in the cafeteria until 9 a.m. Дарэчы, здаецца, адпусціла Джейфен. Ужо не глючыць. Але ж капец. Ось тут можна было прайсці па стэлсу. Вітанкі. Тамака у нас аптэчка. Бяром. Все залуталі, здаецца. І ідзем да псіхатронікаў. Зараз нам наваляць хорару. Шаноўныя, рыхтуйце свае, так бы мовіць, дубкі. Зараз будзе хорарна. Psychotronics is the opposite of safe, Morgan. What are you after? Someone's helping you. Is it Michaela? Elazar? I can eavesdrop on your brother's messages. We're in agreement on this one. Get through this place fast as possible. You're looking for a maintenance airlock to a utility tunnel called the Gut.
It'll take you all the way to the top of the station. Карацей, гэтае месца такое небяспечнае, што нават тыя жэўжыкі, што з намі размаўляюць, кажуць, што трэба як мага хутчэй. Схапілі, што трэба, і збеглі. Але мы, вядома, гэтак рабіць не будзем. Таму што мы б хацелі злутаць усё гэта. Слухайце, я памятаю гэтае месца трошкі. І я памятаю, што я тут актыўна карыстаўся турэлькай. То бок тутака ў нас будуць турэлькі. Так, другога ўзроўню. На жаль, мы сюды ўвайсці не можам. Што гэта за гукі такія? Сцыкат наш. А колькі трэба, каб прамацаваць? Хакінг 4. Халера. То бок у бліжэйшым будучым мы, можа, і знойдзем магчымасць, але пакуль што не. Там унізе штосьці ляжыць, але на гэта купляцца не трэба. Калі мы туды спусцімся, нам адарве сраку. Давайте продемонструю. Захоўваемся. А ці я нешта наблытаў? Адчуваю сябе больш-менш жывым. Здаецца, нармалёва. Яшчэ не бачна ні халеры. Хорар пайшоў. Так, у нас 0 набойчыкаў для драбаша. Гэта нядобра. З іншага боку, у нас да халеры набойчыкаў на пісталет. Гэта лепш, чым нічога. О, вось туды мы хутка пойдзем. Ой, глядзіце. А хто гэта? А гэта ж мімік. Мімік заліты пенаю. Ён чакае нас. Клін-рум. У мужчынскае мы прайсці не можам, то бок пойдзем у жаночае. Ля, якія гукі страшныя. І я ўжо чую, што там у нас ёсць фантом. Чуеце? Штосьці размаўляе. Нейкая пані взяла ды пераўтварылася у фантома. Мне трэба прызвычаіцца неяк мансіць. Таму што вось ад гэтага стрэла, які ён зараз мне ў галаву прапісаў, ад яго можна было б ухіліцца. Але я чамусьці не зрабіў гэтага. Дзень добры. Во, зараз мы знойдзем вось гэткую халеру, бачыце? Гэта візар. Так.
что-нибудь корыстное есть? Не, здається, нема. Сикатна. Але я пам'ятаю, я тримаюся на тим, що я пам'ятаю, що тут є турельки, якими можна уратавацца. Але ёсць імавернасць, што тыя турелькі насамрэч былі ў гэтым самым, у закрытым пакойчыку. Так, вось тут мы зараз будзем спускацца. Тут такая ось гэткая адтуліна. Бляха, як страшна. Ва ўнітазе сядзеў мімік. І нічога не рабіў, бляха. Дзень добры. Алісон Брейді. Дякую. Скокать. Страшно, що піпець. Тым больш, што мы ведаем, што тут дзесьці у нас бегае мімік. А! Коляска! Ні халеры не бачна. Скрымер натуральны. Ты яшчэ жывы, божух, на калі ты памрэш ужо. Я забыўся на гэты скрымер, таму было страшна. Ну, то бок гэта ўзаемна насамрэч. Ім страшна, бо мы тут бегаем, нам страшна, бо яны тут бегаюць. А у нас яшчэ ліхтарык халера абы які разраджаецца. Так. Гэта у нас што? Гэта у нас півас. Захоўваемся. І вось гэта, здаецца... А, ну так, гэта шчупла міміка залітага пенай. Таго міміка, якога мы бачылі. Фактычна гэты візар можна выкарыстоўваць як снайперку. Зручна. Дзень добры. Во, мы знайшлі візар. Віншую. Добра на Шаргана. Добра табе адпачыць. Ariana_Kaja, SB8 Gon Scene. The psychoscope was a breakthrough. Apart from neuromods, it's the most important tech on Talos 1. Use it to scan the Typhon organisms if you want to learn what makes them tick. You invented it, by the way. Психоскоп. Халера, якая дапамагае нам сканаваць. Дуже корисна рэч.
Вось давайте глядзець. Гэта не скрынька, гэта мімік. Нам прадэманстравалі, як гэта працуе. Ну, шчыра кажучы, я не ведаю, то бок я цяпер гэты скоп і адключаць не буду, атрымліваецца, таму што з ім адчуваеш сябе ў бяспецы. Без яго не адчуваеш. Халера. Бля, там хтосьці хупае. Окей. Ля. А яшчэ, дарэчы, хэдшоты працуюць. Вось што я заўважыў. Калі ім цэліць роўна ў галаву, гэта больш эфектыўна. Цікава, цікава. Цяпер, як мы будзем гуляць у гульню? Кожнага разу, заходзячы ў нейкі новы пакойчык, мы яго будзем сканаваць. Як турэлька. Толькі не турэлька. А, у нас яшчэ ж гэтых самых 5 нейрамодаў. Зараз мы прамацуем хакінг і пойдзем самае. Ламанем security. Нам туды далей, але далей мы пойдзем трошки пазней. Спачатку security. Вось тут мы залазім у куточак, захоўваемся, прамацоўваем хакінг. О, дарэчы, глядзіце, у нас яшчэ галіны адкрыліся. У навукоўцы яшчэ з'явілася прамацоўка псі. А, во, гэта ўсё, шаноўныя. У нас з'явіліся галіны іншапланетных магчымасцей. То бок, вось гэта ўжо морф. То бок, мы можам ператварацца на нейкага аб'екта. Гэта невядомыя нейкія абілачкі, мы пакуль іх не адкрылі. І тут вось колькі невядомых абілачак. І вось колькі невядомых абілачак. Каб іх адкрыць, нам трэба сканаваць нашых варагоў. То бок, калі мы бачым кагосьці новага, мы не адразу яго забіваем, мы спачатку на яго шчыльна глядзім. І фішка ў тым, што каб прамацаваць гэтае ўсё, нам трэба спецыяльныя нейрамоды, здаецца. То бок не нашы звычайныя чалавечы, а тэфонаўскія. Так. Ля, капец. А!
Ты здекуйся. Я. Ух. У 2 ступені, халера. Ось гэта тое, што я казаў. Хакінг тут напружваючы. Так, зброя ёсць. Разбяром. Набойчыкі бачу. Паляпшэнне бачу. Паляпшэнне мы выкарыстоўваць не можам, як я казаў, таму што у нас гэта самае непрамацаваны каваль. Але вы бачыце, што ў нас тут стаіць? Турелькі стаяць. Ой, іх таксама можна сканаваць. Слабасці электрычнасці, МП, выбухі, бліжэйшы бой. Імунныя да псіхаўздзеяння і нейкага нульвейву. Вось як гэта працуе. Прышпільна, прышпільна. Падабаецца. Яшчэ набойчыкі. Ух, колькі тут усяго. Unlock. Все открываем, тому что нам трэба пройсці. Мапа. О, мапа. Нам трэба сюды. Вось гэта мы зараз тут швэндаліся. Морг. Тут ёсць морг. Божух, наколькі тут месца. Вы паглядзіце на гэтую лакацыю. Капец. І гэта тая лакацыя, пра якую нам казалі, што тут да халеры небяспечна, рабі свае справы як мага хутчэй збягай. А мы замест гэтага зараз будзем яе даследаваць. Хе-хе-хе-хе. Так. І тут хтосьці жывы ёсць, дарэчы. Два чалавекі жывыя. Тревор Джей Янг і Дайо Ігве. А дзе яны? Я на мінулым стрыме казаў, што на гэтай станцыі ўсе памерлі, насамрэч гэта, як выявілася, не так. Тут засталося некалькі жывых чалавек, і ў гульні ёсць ачыўка уласнымі рукамі дабіць усіх выжыўшых. З улікам таго, што я вам анансаваў праходжанне злое за іншапланецян, вы разумееце, чым мы будзем займацца. Ну, то бок, не адразу. А, ў сэнсе хакінг. А як? Ля мяне зараз токам бахне. А навошта хакінг? Навошта мне хакаць турель? Ау! Навошта хакаць турель? Яны ж за нас. А, магчыма, калі мы ператворымся на іншапланецяніна і яны будуць супраць нас, вось тады можна будзе іх хакаць і ўсё адно рабіць за нас. Во. Мабыць, гэткі сэнс. Складана. Складана, што піпец. Psychoscope required beyond this point. Слухай, ты мяне напужаў. Probably didn't see me there. Фу. Але ж я спужаўся.
Просто на ліфце прыехаў аператар і зрабіў мне скрымер. Уразлівы да электрычнасці, МП, эксплозію мілі, ну, карацей, як і ў турэлі. Ох. Скатыняка якая. Дарэчы, вітанкі. Стівен Міллер. Прыемна пазнаёміцца. Scanning. Neuroimaging shows your psychoactive potential is at or near peak level. Гэтыя аператары будуць нам аднаўляць псі. Капец складана. То бок у нас ёсць розныя аператары для аднаўлення здароўя, бронекамізэлькі і псі-здольнасцяў. Жосць. All right, Morgan. I know I can't make you stay put, but you're gonna die down there if you don't listen to me. You need to calibrate your psychoscope. Try scanning the Typhon specimens around you. Once you get enough scan data, the labs will open. More importantly, you'll be able to install Typhon-based neuromods. You'll be unstoppable. That's what this is all about, Morgan. You spent 3 years of your life making it possible. Putting what they can do into us. You've just forgotten. Брацельнік нам распавёў, што калі мы адкалібруем наш псіхаскоп, мы зможам усталёўваць сабе нейрамоды на аснове тэфонаў. Ён распавёў, што ў мінулым менавіта мы гэта распрацоўвалі, тэставалі, але праз тое, што вынялі нейрамоды, мы пра ўсё забыліся. Але ад самага пачатку гэта была наша ідэя. Насамрэч, я не здзіўлены, таму што, ну, гэта падобна на мяне. Іншапланетныя суперздольнасці, то файна. Дарэчы, тутака ў нас капсулы з запячатанымі варагамі, якіх можна пасканаваць. Вось тутака ў нас сядзіць фантом. Хто ў нас тутака сядзіць? У сэнсе, я не збіраўся... Фух, я спужаўся трошкі. Тутака ў нас ніхто не сядзіць. Тут написано «Touch to view», а калі я точнуў, яно пачало адчыняцца нібы дзвер. Тут яшчэ адзін фантом. Alien Research. Мы адкалібравалі наш псіхаскоп. І даследавалі здольнасць Кібербласт. Good. Sending you the code to a safe and direct to Kallstrom's office. I'm certain he's hidden neuromods there. Use them to install one of the Typhon abilities. Do that, maybe you'll live long enough for me to see your face again. Першая базовая наша суперздольнасць, яна пра гэта самае, пра тэлекінетыку. То бок мы можам тэлепатычна карыстацца усялякімі рэчамі. Вось, Kinetic Blast першага, другого ўзроўню ён ёсць. Кайфова. Як вы мяне пужаеце заўжды. Вітанкі ниндзя. Так, давайте паглядзім. Вось тутака. Kinetic Blast. 3 тэфонаўскіх нейрамода. Яны не вылезуць, іх можна выпусціць, хутчэй за ўсё, то бок тут 100% ёсць якая-небудзь кнопачка, якую можна націснуць, і яны вылезуць. Але мы з гэтым, ну, давайте не будзем спяшацца. Я спачатку пастаўлю тут некалькі турэлей, каб яны іх разнеслі, каб гэта можна было зрабіць бяспечна. Офіс дырэктара.
Файна. Холера. Хто тут? Я когось бачив. І мяне хтось бачив. А, ну магчыма электрычнасць забіла. Антирад? Слухайте, антирад. Литерально антирадин. Вох! Ты! Куда он сбег? Гэтая скатыняка ператварылася на расходнік. І вось цяпер яе ўсё ж таки забіла электрычнасцю. То бок я ў гэты бок паглядзеў, а сюды не паглядзеў, і таму амаль папаўся. Холера. Так, давайте перапрацуем наше смецце. Что у нас тут? Некая вентиляция. Смейте. Яшчэ трэба закінуць ось гэта і ось гэта. Перапрацоўка. Антирадин ёсць, просто там яшчэ ляжала скрынька з паляпшэннем для зброі. Я такі, о, скрынка з паляпшэннем для зброі. Хапаю яе, а гэта мімік. Ау! Холера, электрычнасць. У сталкеры яна мяне моцна біла, і тутака таксама робіць боляча. Так, аўтасорт. Ладно. Давайте поглядим, что можно скрафтить. Можно скрафтить... Во, где я бачу. Skeletal Repair Kit. То бок специальная хилка, якая лікує травмы. Треба хоч одну такую зрабіць. Я думал, я бачыў яе ў інвентары, а гэта, як выявілася, тут таке было. Так, медкит у нас ёсць. Набойчыкаў трэба бахнуць. Ух. І цяпер нам трэба дастаць нейрамоды. Каб дастаць нейрамоды, надо вырубіць электрычнасць. Але мы можам вырубіць яе толькі часова з дапамогай пены. Давайте захаваемся. Берем пену такія. Оп, заблокавалася. Оп, 1-1. 5-2. Хапаем. Схапили. Morgan, a warning. If you scan enough Typhon organisms, you'll be able to install neuromods that are powerful, but they're the reason we're in this mess. For one thing, the station's defensive turrets will identify you as an alien threat. There might be worse consequences I can't yet see. I don't want you to lose yourself. Ёсць у нас два штучных інтелекта, які нам дапамагаюць. January і December. January намагаецца нас
зрабіць героем зямлі, то бок нам трэба знішчыць усіх тыфонаў, выратаваць зямлю і не ператварыцца на тыфонаў самому. А Десембр, наадварот, хоча ўратаваць асабіста нас, хоча дапамагчы нам атрымаць новыя здольнасці, ну і, вядома, знішчыць зямлю. Як я ўжо казаў, у гэтым праходжанні мы пойдзем шляхом Десемберу. Так, пистолет. А, холера, у нас нема картки. А хто нас там бачить? Як ти нас бачиш? О, карток набрали. Мы набрали нейкіх картак розных смачных і прыемных. А куды гэта шлях? Выглядае як нейкае выйсце. Зусім. Але ж мы яшчэ тут не ўсё даследавалі. Не спяшаемся, не спяшаемся. Hello. А гэта у нас контеймент. Гэта... Ой, пачакай, я нічога не ціснуў. Дзень добры. Ля, глядзіце. Take a good look. Everything happening on Talos 1 started here. You were so driven in the beginning. My mistake was agreeing to put you at the center of the tests. That's when you began to drift away from me. We're close to understanding what they're after. What they're building. Just need a little more time. Гэта ўжо вышэйшы мімік. То бок вышэйшы тыфон. Гэта, калі не памыліся, іх завуць ткачы. Гэта жэўжыкі, якія стварылі ўсю гэтую сітуацыю, то бок гэта мясцовыя інтэлектуалы. Яны зрабілі вось гэтыя энергетычныя структуры і захапілі ўсё тут. І, дарэчы, мы ўжо трошкі ідзем у тэра інкогніта, то бок я ўжо далей не праходзіў. Тады калісьці даўно, калі я праходзіў, я ось дайшоў дасюль, і ўсё. Дарэчы, давайте глянем, што там з нейрамодамі. То бок атрымліваецца, можна выкарыстоўваць звычайныя нейрамоды, чалавечыя. А, мы не маглі гэта адкрыць, таму што трэба больш прасканаваць мімікаў. Вось бачыце, каб адкрыць вось гэтую здольнасць, трэба пасканаваць мімікаў і яшчэ кагосьці. То бок у нас будуць яшчэ хтосьці, хто можа выкарыстоўваць мімікрыю. Жосць. А гэта мы ўжо зараз можам адкрыць. Адкрылі тыфонаўскую сілу. Ачывачка. Ну шо, давайте спрабаваць. Ой,
Щось нам поплохело. What's happening? Don't let them do this to you. Ох! How does it feel? Do you remember? The first time you said it was like you were outside yourself, like time itself had bent its knee, waiting for you to decide. You moved my chair without touching it. It gave me chills. Possibilities. You became something new that day. Something higher. I knew then, as I believe now, that our mission is to lift up all humanity in the same way. Як ви бачите, у нас гэткая ж сістэма, як у гэтым самым у Dishonored, то бок у нас на левую кнопку мышы звычайная здольнасць, на правую некая спецыяльная. Вось у нас у левым куце пазначана, што у нас тэлекінез. Што мы можам паварушыць з дапамогай яго? Давайте паглядзім. Ось скрынькі. Вау! Мы не паварушылі. Мы халера знішчылі. То бок гэта не тэлекінез, гэта тэлекінетычны удар адразу. Давайте хоць пачытаем. Трэба было адразу пачытаць, што гэта можа рабіць. Destructive power of electricity, fire and kinetic energy. І гэта не тэлекінез. Окей. Окей. То бок трэба асцярожней выкарыстоўваць, і плюс яно жарэ да халеры псі-энергіі. То бок у нас было 100, зараз 60. На один удар выкарыстоўваецца 40, паведна. Ты колькі аднаўляеш? 60. То бок пакуль што рана. Окей. Що ти там гориш? А! Иди сюда. Я хочу тебе поскановать. Ой, поглядите, яно ператварылася. Все. Теперь мы можем промацоўваць у тым ліку мімікрыю. А! Як ты тут? Откуль ты тут? Холера мімікі. Так, гэта мы прасканавалі. Хух! Цяпер заўжды, як заходзім у новае памяшканне, мы будзем сканаваць, абавязкова сканаваць. Інакш гэта можа кончыцца дрэнна. I was afraid of this. The scientists here were in the middle of something when they died. Access to the gut is closed off during experiments. Security protocol. You'll have to finish what they started. Back in the 60s and 70s, the first research teams tried to communicate with the Typhon, but this proved impossible. Their cerebral structures are highly developed and intentional, but somehow unapproachable. They have no speech of their own, no language. They don't seem to even see us. Not like we see ourselves, I mean. I'm generalizing when I say us. Of course, I'm not a person. Not like you. Live exam procedure in progress. Local lockdown in effect until procedure terminates.
Ілля як небяспечна адчуваецца. Упершыню чалавецтва сутыкнулася з гэтымі іншапланетянамі аж у 70-х. Уяўляеце? Яны відавочна ўспрымаюць рэальнасць інакш, не як мы. Так, а дзе гэта мы? Зноўку ты мяне налякала. А, слухай, ты ж можаш аднавіць нам... Не, гэты вось у нас рамантуе бронекамізэльку, окей. Ну, слухайце, у сувязі з тым, што мы прыйшлі ў велічэзную новую мясцовасць, здабылі велічэзную колькасць новых здольнасцей, нам шмат чаго цяпер трэба рабіць. Я прапаную пачаць гэта рабіць ужо на новым стрыме, у наступны раз. А зараз зладзім рэйдзік. Зладзім рэйдзік да Фоксі, таму што Фоксі разам з Міхасём, разам з Шаграэлем зараз там гулькаюцца ў рэпа. Так. Рэйд. Ух, не, ну гульня шыкоўная. Менавіта тое, што я люблю. Велічэзная, цікавая біасфера са сваімі законамі, якую даследаваць і даследаваць і даследаваць і даследаваць. Но на сёння даследаванняў хопіць. Працягнем ужо на выхадных, а заўтра ў нас будуць памалёўкі. Всё.